Сергей Бессараб у нашай студыі раскажа нам зараз нешта цікавае. Мне Сережа перад самым эфірам шапнуў, што ён увогуле не здаваў экзамены. Ну, раскажы. Вітанне. Сёння я буду распавядаць вам не пра іспыты і не пра экзамены, пра трошкі іншае. Хутчэй, вышэй, мацней. Сёння алімпійскі дэвіз павінен гучаць інакш. Хутчэй, вышэй і менш бачна для допінг-кантролю. Прафесійны спорт ператварыўся ў закрыты турнір фармацэўтаў. Але ў гэтым годзе ілюзія сумленнага спорту нарэшце зробіцца непатрэбнай. Ужо заўтра, 24 траўня, у жывым эфіры стартуюць Enhanced Games, ці гульні палепшаных. Першая ў гісторыі чалавецтва алімпіяда, дзе допінг не проста легальны, ён абавязковы. Фармакалагічная і генетычная аптымізацыя чалавека больш не злачынства. Гэта пропуск для ўдзелу. Навуковая супольнасць называе гэты прэцэдэнт пачаткам эпохі адкрытай марфалагічнай свабоды. І гэта не падпольныя бойкі недзе ў прадмесці. Гэта спецкомплекс у Лас-Вегасе, 2500 віп-гледачоў і 40 атлетаў у 3 дысцыплінах. Лёгкая атлетыка, цяжкая атлетыка і плаванне. За праектам стаяць найбуйнейшыя гульцы венчурных біятэхналогіяў, мільярдэры Пітер Тыль і Крысціян Ангермаер. Іхная ідэалогія бязлітасная. Вашае цела – гэта выключна ваш актыў. Калі навука можа зрабіць з вас супермена, юрыдычна забараняць гэта, значыць чыніць злачынства супраць эвалюцыі. Алімпійскі прызёр у плаванні Джеймс Магнусен афіцыйна стаў адным з першых добраахвотнікаў гэтай праграмы. Ён даў згоду на глыбокі біялагічны апгрэйд дзеля рэкорду і гарантаванага на ягонае меркаванне $1 мільён ўзнагароды. Забудзьцеся пра састарэлую фармакалогію і брудныя стэроіды з 90-х. Сёння Інліта інвестуе на ўпроставую геномную аптымізацыю, у навуковую карэкцыю. Патлумачу на прыкладзе. Прырода заўжды ставіць нам біялагічныя ліміты. У кожнага з нас ёсць ген, які выпрацоўвае бялок міястатын. Гэта натуральны тормаз росту цягліцаў. Зірніце на быкоў гатунку бельгійскі блакітны. У іх гэты бялок зламаны прыродай, таму іх цягліцы растуць практычна бясконца. І сёння праз генную тэрапію навукоўцы здольныя націснуць на гэтую ж кнопку чалавека. Ці, напрыклад, уявіце спрынтера, геном якога ўзламалі дзеля выбуховай хуткасці з дапамогай гену ACTN3, які селектыўна памнажае сінтэз хуткіх цяглічных валокнаў. Як гэта загружаецца ў цела? Вельмі проста і ювелірна. Праз так званыя вірусы-кур'еры. Наноскапічныя вектары дастаўляюць чужы ген проста ў сярэдзіну ядра чалавечай клеткі. Гучыць як сцэнар чарговага эпізоду «Чорнага люстэрка»? Не. Такія эксперыменты ўжо актыўна праводзяцца ў навуковых афшорах ва ўсім свеце. Прыкладам можа быць нашумелы стартап Майні Circle, дзе ін'екцыі фолістатыну можна было замовіць у інтэрнэце праз NFT-токены і скарыстацца імі ў адмысловых анклавах накшталт гораду Праспера ў Гандурасе, куды не дацягваюцца законы звычайных дзяржаваў. Дзеля чаго гэта ўсё? Галоўная мэта венчурнага капіталу увогуле не мае дачынення да лёгкай атлетыкі ці рэкордаў бегу. Enhanced Games – гэта элегантны інструмент узлому бюракратыі і абыходу законаў. Традыцыйнае зацвярджэнне новых лекаў патрабуе дзесяткаў гадоў і мільярдаў долараў. А тут інвестары проста легалізавалі спартовы допінг, каб сабраць армію здаровых і матываваных на рызыку добраахвотнікаў. Гэта эксперымент ін-віво на жывым чалавеку ў глобальным маштабе. Ён генеруе тэрабайты медычнай і біятэхналагічнай бігдаты ў рэкордна-кароткія тэрміны і, галоўнае, у межах закону. Мільярдэрам-інвестарам ад спартоўцаў патрэбныя звесткі дзеля адкладзенага старэння, а зусім не нейкія там медалі. Кіраўнік гульняў Арон Де Суза ў сваім інтэрв'ю дакладна азначыў сутнасць праекту. Людзі даўно сталі кібаргамі, і мы проста саромеемся ў гэтым прызнацца. І праўда, стаматалагічныя тытанавыя імпланты, эндапратэзы каленнага сустава, кардыёстымулятары альбо штучныя лінзы дзесяцігоддзямі мадыфікуюць чалавечую анатомію цалкам легітымна. Тады дзе злачынства? Дзе парушэнні? У сучаснай біяэтыцы мяжа паміж словам выпраўлення фізічнага дэфекту і наўмыснае эвалюцыйнае ўдасканаленне цела становіцца лінгвістычнай ілюзіяй. Бюракратыя прайграла біялогіі. Традыцыяналісты крытыкі гучна заяўляюць пра небяспеку такіх спаборніцтваў для здароўя. Глупства. Сёння тысячы спартоўцаў прымаюць допінг у потай, без лекараў, рызыкуючы адарваным тромбам пасярод забегу.
На Enhanced Games атлеты ператвараюцца з спартовых аўтсайдераў у прафесійных выпрабавальнікаў фізічных межаў чалавека, бліскучых піянераў-даследчыкаў, якія працуюць над пільным наглядам найлепшых дактароў і генетыкаў свету. Прыклад практычнага трансгуманізму. Калі генная ін'екцыя сёння дапамагае пабіць рэкорд Юсейна Болта, каб ужо заўтра маштабавацца і ўратаваць звычайную бабулю ад узроставай атрафіі цягліц. Стандартная базавая канфігурацыя Homo sapiens, на якую спорт высокіх дасягненняў абапіраўся стагоддзямі, цяпер афіцыйна можа лічыцца толькі эвалюцыйным мінімам. Мы ў пераходнай фазе, дзе камерцыйнае рэдагаванне ўласнага геному становіцца легітымнай нормай чалавечай папуляцыі. Вы вельмі хутка зменіцеся, каб быць хутчэйшымі, вышэйшымі і хацелася б, каб разумнейшымі. Да сувязі. Дзякуй, вялікі Сергей. Ты вельмі захапляльна распавядаеш пра будучыню і пра навуку. Вельмі цікава. Я таксама задумаўся, ось якая будучыня нас чакае.